сердца Христова, милость горяча, да Тебе мольбы наши несем. Хоть мы и вельми грешны, однако же честь найглибейшу Тебе даем. Не выпускай же Ты з ласки нас, да будь ратунком у кожний час. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. Серця Христова, Ти аж до скону з причини греху сумним було. Простя без неба, з Божого трону, людям безмірно щастя сплило. Хто тільки щиро чого жадав, усьо проз Божа серця достав. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. Серцем покорним з місця святого наші молитви взносим до Бога. З любов'ю щирой, душой удячной перед Христовой, ах, вірой збавчой. Души з надією до Тебе узносим. Прими молитвы, мы Тебе просим. Дозволь завсюди Тобі служити, а потім вічно у небі хвалити. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Недельная святая імша – гэта асаблівы момант спаткання з Богом. Ён першы нас кліча, але ад нас залежыць, ці адбудзецца гэта спатканне. Сам вялікі Бог хоча карміць нас сваім словам і целам, і гэтаму зайздросяць нават анёлы ў небе. Ці усведамляем мы веліч свайго хрысціянскага паклікання. Хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго, кажа Христус. Прыходзім на нядзельную святую імшу, таму што хочам знайсці сапраўднае жыццё. Жыццё поўнае сэнсу. Няхай міласэрны Айцец умацняе нашу веру, каб мы не марнавалі каштоўныя дары нашага Пана. Гэта найсвяцейшая ахвяра справу інтэнцыі памерлых за Яхімовіч Ірэну, 13 гадоў пасля смерці, за Яхімовіч Леона, 36 гадоў пасля смерці, і за ўсіх памерлых сем'яў Яхімовіч, Міндзюкевіч і Дудойць. А на пачатку гэтай найсвяцейшай Эўхарыстыі перапросім Пана Бога за нашы грахі, за нашы ўпадкі, каб годна скласці яе. Спавядаюся.
Богу всему всемагутному, и вам, браты и сестры, що я вельми думкою, словом, словом, учинком и занедбанням. занедбанием. Моя вина, Моя вина, вельми велика великая вина. вина. Тому прошу святейшую завсёди Всіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся нам. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, милуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Амен. Молимся. Боже наш Отче, Ты учини нас детьми святла, дякуючи ласці усиновлення. Не допусти, каб нас огорнула темра несправедливости, але да поможи, каб мы завсёды жили у святле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе ударить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання другої книги «Володарство». У певний день Елісей проходив праз Шунам. А була там багата жанчина, яка настойлива запрашала його спожити хліба. Тому кожен раз, коли б не проходив мимо, заходив туди спожити хліба. І сказала нам яна своєму мужу: «Вось познала я, що той, хто проходить мимо нас, ён святий чоловік Божий. Зробимо невеликую мурованную святлицу и поставим ему там ложек и стол, и лавку, и святильник. И коли он будет приходить до нас, нехай заходить туди». Однойче он прийшов і зайшов у святлицу, і лег там, і сказав: «Що ж зробити для її?» І сказав Геазій, слуга ягони: «До речі, у її нема сина, а муж її старий». І сказав йому: «Поклич її». Той покликав її, і вона стала у дверях. І сказав Елісей: «Праз год, у гэты самы час, ты будеш трымаць на руках сына». Гэта Слово Божие.
Дякуем Пану Богу. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою в устнами моими. Бо сказал навеки, заснована буде милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Щасливий народ, який видає радосний воклич, і ходить у світлі обличчя Твоего, Пане. Радуется имени Твоему увесь день и узвышаются у Твоей справедливости. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Бо Ты хорство ихняй силы, и с Твоей прихильности узвышается наша моц. Бо Пан наш щит, и святый Израиля наш король. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Читание послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваны разам з ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі ж вы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім. Ведаючы, што Христос, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху. А што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вы ж выбранный род, королевское святарство, народ святый, каб обвещать цноты того, хто покликав вас з темри у цудовне світло своє. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маці больш, чим мяне, не варты мяне. І хто любить сина ці дачку больш, чим мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй.
Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, мы заўсёды з вамі ідзем у сваім жыцці за кімсьці альбо за чымсьці, чаго шукаем. І сённяшні свет шукае навінак, кожны з нас хоча штосьці ведаць новае, якія ў сваю чаргу прыцягваюць нашу ўвагу людзей, але асабліва і моладзі. І сучасныя сродкі масавай інфармацыі, у прыватнасці інтэрнэт, сталі расаднікам такіх новых ідэяў, новых узораў для пераймання. Але часам гэтыя ідэі, гэта то, што мы находзім, адводзіць нас ад сапраўднай дарогі. Дарогі, якой з'яўляецца Бог. І факт застаецца фактам, яны часам нас і натхняюць, калі мы ідземся за кімсь, але часам і нас заводзяць у тую недобрую сторону, якая нас адводзіць ад нашай сапраўднай веры. І цяпер мы можам сабе паставіць такое пытанне, за кім ці за чым мы ідзем у сваім жыцці. Хто ці якая мэта нашага зямнога існавання? Хто натхняе нашыя думкі, нашыя жаданні, нашу волю, нашу надзею, наše намаганні? І сёння мы чуем адказ на гэтае пытанне. Адказ у літургіі слова 13 нядзелі звычайнага перыяду. У гэтым літургіі мы чуем прапанову нам сапраўды незвычайную, ісці за тым, хто надае сапраўдны сэнс. Сэнс чалавечаму існаванню, хто адкрывае сябе як праўду і хто паказвае шлях. Шлях, па якім можам ісці упэўнена. Гэта Езус Христос. І пасля выбару 12 апостолаў мы сёння пачулі, Езус гаворыць ім пра валадарства нябеснае, дае ім настаўленні, вучыць іх і пасылае іх сведчыць. Сведчыць словам і па сваёй справай, сваімі паступкамі пра будучае валадарства Божае. І гэта місія павінна быць укаранёная ў веры і ў любові да Хрыста. Любовь, якая уяўляе сабой найвышэйшую форму любові, якая павінна існаваць у нашых сем'ях, у касцёле, нават у нашым грамадстве і свеце. І Христос нічога не хоча у нас адабраць, як мы пачулі на пачатку у першых радках сённяшняй Евангелія. Але хутчэй Ён хоча дапамагаць нам, каб будаваць правільныя адносіны і ўспрымаць іх у належнай перспектыве. Нам гэта заўсёды часам і не падабаецца. І тады мы чуем словы, якія сёння Ён гаворыць да нас. Хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Варта падумаць, як гэтыя словы гучалі ў той час, калі Езус гаварыў тым людзям, якія былі вакол Яго, вучням. Бо праз якісьці час яны пазналі, што Езус узяў гэты крыж і памёр на крыжы. Што ім рабіць? Але Езус хоча сказаць, што гэта штодзённасць, якой мы жывем, гэта наш крыж. І калі мы яго бярэм і бярэм разам з Богам, калі Бог ёсць у нашым жыцці, у нашым сэрцы, у нашай штодзённасці, то гэты крыж лягчэй нясецца, бо сам Бог нам дапамагае. Аднак Езус гаворыць не толькі пра цяжкасці вучняў, бо мы таксама з'яўляемся вучнямі, не пра цяжкасці наша крыжа, Ён таксама паказвае, што супольнасць вернікаў прызначана для падтрымкі вітання адзін аднаго. Каб гэта адбылося, дарагія браты і сёстры, патрабуецца маё асаблівае навяртанне. У біблейскіх тэрмінах гэта азначае змену майго светапогляду. Як мы добра ведаем, адмова ад усяго зла ў маім жыцці. Таму навяртанне гэта не вельмі лёгкая справа. Справа ў жыцці кожнага чалавека. Справа ў жыцці кожнага з нас. Бо нелёгка прызнаць сябе ў сваіх грахах. Бо, як мы ведаем, мы вельмі быстра бачым грахі другіх людзей, але сваіх не хочам увидець. І для гэтага варта толькі ўспомніць, як чалавек асабліва праводзіць рахунак сумлення і пытаецца, а можа часам апраўдвае свае паступкі. Апраўдвае свае, можа, і недобрыя, і злыя.
І для гэтага нам трэба вельмі той падтрымкі і сілы, каб это ўсё прызнацца. Бо кажучы сабе, што гэта дробязь у тым, каб сказаць крыўдныя словы мужу жонцы, разважаючы, што ён ці яна ўсё раўно гэтага заслугоўвае. Але прызнацца, што гэта я зрабіў, не кожны гэта зробіць. Дарагія браты і сёстры, але навяртанне – гэта магчымасць, не гледзячы на наш супраціў, на наш страх, часам на наш сорам, стаць перад сабой і перад Богам і сказаць: гэта я такі ёсць, і я не іншы. Але разумею, што мне трэба сябе выправіць, каб стаць лепшым. І, натуральна, гэта звязана з такім душэўным болем, бо патрабуе адмовіцца ад вобразу, які мы маем пра сябе. Мы любім добра думаць пра сябе, шанаваць сябе. Гэта вобраз той, які мы для сябе пабудавалі. Але такое стаўленне не дзіўнае, яно натуральнае, бо мы любім бо мы любім сябе. І толькі запрасіўшы Хрыста ў сваё жыццё, мы можам зразумець, што нам трэба направіць. Адчыніўшы яму дзверы і ўпусціўшы яго ў цёмныя куткі нашых сэрцаў, мы можам змяніць сваё жыццё і перадолець зло, боль, пачуцця крыўды і раны, якія, можа, дзесьці ў нас ёсць, якія так часта скажаюць нашае мысленне, ведучы нас да граху, які пачынае здавацца нам такім дзіўным рашэннем, але потым мы да яго прызвычаемся і жывем з гэтым грахом. Аднак сённяшняе Евангелие, дарагія браты і сёстры, заклікае нас прыняць зусім іншую пазіцыю. Пазіцыю быць годнымі Хрыста. Што гэта значыць? Гэта азначае прыносіць плады навяртання. Як кажа нам евангелійскі ўрывак, вось чаму навяртанне настолькі важнае ў жыцці кожнага чалавека. Пакуль чалавек не прыме гэтай пазіцыі пастаяннага навяртання кожны дзень, ён не можа адкрыцца на глыбокія адносіны з Богам. Ён будзе працягваць блукаваць, спрабуючы упарадкаваць сваё жыццё, але паводле толькі ўласнай волі. І шлях, які непазбежна вядзе часам і да расчаравання, і нават такой фрустрацыі. І навяртанне таксама прадугледжвае прыняцце сябе ў сваёй рэальнай сітуацыі і не хаванне свайго такога духоўнага стану, але прыняцце Бога ў сваё жыццё. Тым не менш, імкненне сутыкнуцца з праўдай пра сябе дазваляе чалавеку паступова адкрыцца на адносіны з Панам Богам і шчыра несці крыж свайго жыцця, не адкідваючы яго, ідучы за прыкладам Езуса. Яшчэ адзін асабісты плён навяртання – гэта здольнасць аўтэнтычна слухаць голас Бога і фарміраваць сваё жыццё ў адпаведнасці з ім. Бо калі Бог у чалавека будзе на першым месцы, то ўсё будзе на сваім месцы, сказаў так святы Аўгустын. Бо прызнаючы свае грахі, дарагія браты і сёстры, і жадаючы пакаяцца за іх, чалавек становіцца супраціўнікам сатаны, але становіцца тым, што разам з Богам ідзе гэтай дарогай свайго жыцця і перамагае ўсё тое зло, якое часам у нас ёсць. Без моцнай сувязі з Езусам будзе цяжка выканаць патрабаванні гэтага Евангеля. Але таму давайце, дарагія браты і сёстры, будзем людзьмі нашага навяртання, якія верна ідуць за Езусам, беручы на свае плечы, як кажа ён, цяжар крыжа нашага ўласнага жыцця, цяжар нашай штодзённасці. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога, всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, стварыцеля неба, будзе векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей,
і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. І ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Даверым усемагутнаму Богу у малітве патрэбы нашай і ўсяго свету. Молімся святога Айца Льва XIV, каб яго навучанне і прыклад жыцця былі знакам Божай любові да кожнага чалавека. Цябе просім. Молім за святы касцёл, каб сярод заганаў гэтага свету быў светачам праўды і міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за тых, хто кіруе нашай краінай, каб аб мудрасці, любові, выкананні сваіх абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь, каб мацаваныя добрым прыкладам старэйшых былі заўсёды верныя Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за памерлых, асабліва за Яхімовіч Ірэну, Яхімовіч Леона і ўсіх памерлых сем'яў Яхімовіч, Міндзюкевіч і Дудойць, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў да свайго валадарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за нас, каб у сваім штодзённым жыцці уся ж адчувалі прысутнасць жывога Бога. Цябе просім. Боже, доказваеш нам сваю любоў. Выслухай наша малітвы, учыні, каб наше жыццё было згоднае з вызнаванай верай праз Хрыста, Пана нашага. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты. Настаўнік, знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Боже наш Ойче, Ти пресвятые сакраменти, здійсняєш справу збавлення. Учини, каб наше служення було годним ахвяри, якою ми Тебе складаєм, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем, узносім їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсё да Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа.
Ты праз кроў свайго Сына і моц Святого Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад цябе, каб твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыняй Духа Святога, дзеля хвалы твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостола Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое у воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерті з мертвих повстання Твоего Сина, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуй, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконали его любови, разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, и поснули в надею на воскрешение, и про всех, кто Твой ласца дышал с гэтага свету. І дозволь бачити святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. Уєднайся з Святейшей Богородицей Панной Марією, со святыми апостолами всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Jesúsa Христа. Праз Христа, с Христом і у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Jesús Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем
виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просім Тебе, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкав супокой дні наші, дапоможи нам милосердності Твоей, каб ми були заўсёды вольны ад граху і захаваны всялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, няхай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. И не варто, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, и Он сумным надею и радость дає, покорно сиходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дає себе удар. Наш Пан добрий пастир, притулок слабим, дає літостива у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум разъясняє надії святлом. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень з неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у серцях по небу тугу узбуджать. Открий мої очі, каб бачить Єзуса, Його полюбив я, ближе стать имкнуся. Открий мої уші, каб мог Його слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса.
Открий мае вочы, каб бачыць Езуса. Яго полюбіў я, бліжэй стаць імкнуся. Открый мае вушы, каб мог яго слухаць. Открый маё сэрца, пазнаць дай Езуса. Молимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая хвяра, якую мы склали и приняли, каб назавсёды з'єднаныя с Тобою в любови, мы приносили плоды, які застаються навеки. Праз Христа Пана нашого. Амен. Парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. У панядзелак будзем перажываць урачыстасць святых Пятра і Паўла. Імшы ў нашым касцёле ў 8, 10 і ў 18:30. Адпуст у барунах о 14 гадзіне. У аўторак заканчэнне чэрвеньскіх набажэнстваў. У чацвер будзем перажываць першы чацвер месяца. Вячэрня святая імша будзе цэлебравацца ў інтэнцыі аб пакліканнях. Пасля імшы выстаўлення на свяцейшага сакраменту і малітвы аб пакліканнях. У пятніцу свята святого Тамаша, апостола, першая пятніца месяца, набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста. У пятніцу і суботу урачыстасці у нацыянальным санктуарыі Маці Божай у Буцлаве. У суботу, першая субота месяца, набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. У нядзелю будзем перажываць першую нядзелю месяца, пасля святой імшы о гадзіне 8 адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, да імшы о гадзіне 10, а пасля святой імшы о гадзіне 10 эўхарыстычная працэсія. Таксама у наступную нядзелю о гадзіне 11 у Жупранах адпуст. У чацвер святая гадзіна 23 гадзіны да поўначы. Вячэрні імшы, прыпамінаем, у нашым касцёле ў буднія дні цэлебруюцца ў 18:30. У гэтым годзе з нашай парафіі пойдзе пілігрымка ў санктуары Маці Божай у Тракелях. Першая пілігрымка адбудзецца з 8 па 10 ліпеня. Захвочваем жадаючых прыняць удзел у пілігрымцы. Запісацца можна да канца чэрвеня па нумару тэлефона, які ёсць размешчаны на табліцы аб'яваў. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужэнства рыхтуюцца Алексей Ордаш і Карына Данілевіч, ашмяны, Артём Булаўскі, Дар'я Барадулька, ашмяны, Уладыслаў Тулько, ашмяны і Ангеліна Варанецкая, маладзечна. Усе аб'ява другая. Хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Леонід Гарлуковіч, 83 гады, Ірына Акулінская, 97 гадоў, Альберт Макевіч, 83 гады, Ганна Тарашкевіч, 80 гадоў, Віктор Гаўлас, 60 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечное, нехай им светить, нехай отпочивают у супокоі вечным. Даверым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцешальница наша, Ты заступница наша. Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Милость Божию в сердце моим
Распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину